Гледзячы ў гісторыю, быццам у люстэрка, я імкнуся змяніць да лепшага жыццё і ўладкаваць яго на прыкладах тых, пра чые доблесці і дасягненні расказваю вучням. Гісторыя – гэта мая краіна, мая малая радзіма, тое, без чаго я не ўяўляю свайго жыцця мець. Лёс прывёў мяне ў жыгмунскую сярэднюю школу, адну са старэйшых навучальных устаноў Воранаўскага раёна. Якім павінен быць сапраўдны патрыёт і настаўнік? Захоўваць у сабе класічныя маральныя ўстоі і адпавядаць выклікам сучаснасці. Канешне, у кожнага часу свае ідэалы, і лёс мне вызначыў жыць і працаваць сёння, зараз. І якія б новацыі не ўводзіліся, якая б ні была хуткасць змен, мы, настаўнікі вучань, як і сотні год назад, сустракаемся на урок. А для гэтага трэба не проста вучыць, а захапляць, натхняць, пабуджаць. Я хачу, каб кожны вучань адчуў: гісторыя не сумныя старонкі, а жывое дыханне часу, якое дапамагае нам будаваць будучыню. Дапамагае мне ў гэтым маё хобі. Я люблю разгадваць таямніцы мінуўшчыны малой радзімы, знаходзіць сцяжынкі да вывучэння гісторыі нашай краіны. І я ўпэўнены, калі ёсць хоць адзін вучань, які ўспрымае і разумее тое, што дорага мне, тады ў маёй працы дакладна ёсць сэнс. І наткняючыся гэтым, я знаходжу ў сабе сілы не проста вучыць і выхоўваць, а рабіць гэта ў сатворчасці, садружнасці, а галоўнае – цікава, шчыра і з верай у сваіх вучняў. Сёння мае планы пашырыць работу школьнага краязнаўчага музея, сумесна з вучнямі стварыць новыя экспазіцыі. Гісторыя унутры нас і вакол нас. Мы – часцінка гісторыі. Мы пішам гісторыю разам. Гэта адначасова і аб'ект вывучэння, і прадмет нашага гонару. Гэта тое, што адлюстроўвае наш культурна-гістарычны код. Гэта наша памяць. Захоўваць яе значыць захоўваць мінулае і з гонарам крочыць у будучыню. Вось мая місія.